Першым адрасам, куды адправіліся прадстаўнічыя дэлегацыі ў складзе кіраўніцтва раёна, кіраўнікоў дыпламатычных місій, прадстаўнікі Народнага саюза Германии по погляду за военными могилами, стала братская могила советских войн у партизан у Комсомольском сквере Бярозы. Наше прошлое – это и наше будущее. Если человек не понимает, не вспоминает свое прошлое, тогда без будущего возможно. Поэтому я и пришел сюда. Я только что начал мою миссию. Я хотел бы, чтобы между Беларусью и Венгрией очень хорошие отношения были. На салдатских соборных могилках каля вёскі Сігневічы прайшоў ритуал перапахавання астанкаў 200 нямецкіх и 33 венгерских солдат. Молитва об загинувших прогучала на 3 мовах – белорусской, немецкой и венгерской. Я сардэчна дзякую беларускім установам, у першую чаргу спецыялізаванаму пошукаваму батальёну ўзброеных сил Беларусі за супрацоўніцтва ў падтрыманні памяці. Мы живем у неспакойны час, у многіх кутках планеты ідуць войны, і зноў наглядна дэманструюць нам, як мала мы ўсё ж таки вынеслі з гісторыі, і менавіта мы, немцы, нясем асаблівую адказнасць за захаванне гэтай памяці. Народная мудрасць гаворыць, мёртвы салдат ужо не вораг. Нашчадкі пераможцаў Другой сусветнай вайне схіляюць галовы ў памяць аб усіх загінуўшых, каб жудасы вайны не паўтарыліся.